Вітаю! Тема сённяшняга урока – рэгуліроўка грыфа гітары. У вестерн-гітарах і в электрагітарах вельмі тонкія грыфы. Для рэгуліроўкі прадугледжана наступная канструкцыйная рэч. Унутры грыфа кожнай гітары замацаваны сталёвы стрыжань. Зараз назовем яго. Па-ангельску ён мае назву truss rod, па-польску прэнт рэгуляцыйны. Па-беларуску вы сустрэнецеся з назвай анкер ці анкерны стрыжань. Можна яшчэ назваць стрыжань для рэгуліроўкі гітары, стрыжань для рэгуліроўкі грыфа. Гэта ўсё тэрміны, але часцей за ўсё гітарысты кажуць проста анкер ці анкерны стрыжань. Для чаго гэты стрыжань? Грыф гітары падобны на лук. Ён увесь час знаходзіцца пад нацяжэннем струнаў. 6 сталёвых струнаў вельмі моцна цягнуць яго вось в гэтым накірунку.